Ну і таксама далей мы з вами разам. Гэта беларуская радыёрацыя, гэта фестываль тутака. Знаходзімся мы тут у Барыку, вельмі добра вядомае месца, напрыклад, для слухачоў нашага беларускага радыёрацыя, паколькі тут праходзіў фестываль басовішча, і зноўку мы тут вярнуліся на фестываль абуджаных тутака. Дыскусійныя панелі далей, зараз пагутарым пра палітыку. Называецца наша дыскусійная панель «Беларусь 2021. Палітычны погляд». Як мне здаецца, зараз вось для затраўкі я толькі скажу, будзем гаварыць больш про 2020 год, до якога, як мне здаецца, мы не былі до конца гатовыя, і я вітаю нашу шаноўную госцю, нашу прыгожую госцю. Таксама будзем казаць про тое, што пэўны жаночы твар ёсць у беларускіх пераменаў 2020 года. Гэта Вольга Кавалькова, сябра прэзідыум каардынацыйнай рады таго органа, які паўстаў для таго, каб весці дыялог, весці размову з беларускімі уладамі, якія не гатовыя да гэтай размовы. Спадарня Вольга, сапраўды, будзем прыгадваць больш 2020 год. Чаму я кажу пра тое, што ўсе мы былі трошкі да яго не гатовыя? Напэўна, акурат гадавіна падзеяў зараз у нас будзе, вось літаральна заўтра, у нядзелю гадавіна прэзідэнцкіх выбараў. Мне здаецца, што ўлады таксама не былі гатовыя да гэтых выбараў. Яны вельмі хацелі, каб яны прайшлі такія ціхія, калі вось узгадваць гэтыя падзеі. Як вам гэта бачыцца? Прывітанне ўсім. Сапраўды, я думаю, што грамадства, можа быць, мы таксама не былі гатовыя, бо у нас ва ўсіх не было веры. За гэтыя 26 гадоў ўлада зрабіла ўсё, каб мы не верылі ў свае сілы, каб мы перакладалі адказнасць на кагосьці іншага, каб чакалі рашэнняў ад кагосьці іншага. Улада таксама была не гатовая, я думаю, да прыкладна траўня месяца. Да таго месяца, калі у такую прэзідэнцкую барацьбу ўвайшлі новыя лідары, гэта Віктор Бабарыка, Сергей Ціхановскі, Валерый Цэпкала. Я думаю, што з гэтага моманту для іх таксама ўсё змянілася. Яны зразумелі, што ўжо не будзе паўтарэння 2015 году, калі не было такой моцнай канкурэнцыі, такой лідарскай. І з гэтага моманта у ўлады не было магчымасці выбіраць паміж дрэнным і добрым. Яны выбіралі, калі прымалі рашэнне, паміж дрэнным і дрэнным. Таму што ўжо было зразумела, што тыя лідары, якія з'явіліся, яны вельмі хутка набіралі вельмі вялікую падтрымку беларускага грамадства. Мы бачылі гэтыя чэргі, паставіць подпіс, потом тысячы людзей, якія прыходзілі на мітынгі, і 500 тысяч ніколі не збіраў ні адзін кандыдат. Але я думаю, канешне, то, што такія лідары з'яўляюцца, гэта таксама сведчыць пра тое, што грамадства саспела. Яны не маглі з'явіцца ні ў 2015, ні ў 2010. Таму я думаю, што тут комплексна настаў момант гістарычны, калі грамадства в прынцыпе ўжо гатова было для таго, каб браць адказнасць, каб паказваць сваю пазіцыю, каб быць незадаволеным пазіцыяй улады. Спадарня Вольга, а скажыце, калі ласка, вось як мне гэта бачыцца, калі памятаеце, так, калі абвялі гэтыя выбары, выбралі менавіта жнівень, мы ведаем, што жнівень гэта такі палітычны неактыўны месяц. Вот мне здаецца, што Александр Лукашенко марыў, каб гэтыя выбары ніхто не заўважыў, паколькі таксама пачалася пандэмія коронавіруса, і вы ж таксама памятаеце, якія яны былі шчаслівыя, што нават міжнародныя назіральнікі не прыедуць на гэтыя выбары, бо нібыта закрываліся межы. Вось у вас склалася такое адчуванне? Не прашу вас залезці ў галаву Александра Лукашэнкі, бо, напэўна, гэта немагчыма, але не склалася у вас такога адчування, што хацелі, каб это было ўсё так спакойна, ціха, і каб ніхто не заўважыў? Зразумела, што хацелі яны. Ім заўжды навошта гэта актыўнасць, навошта стварэнне і такое ўмацаванне грамадзянскай супольнасці. Гэта заўжды выклік для іх, яны губляюць свой моц, таму, канешне, яны не хацелі ніякіх перамог з боку грамадства. Но адзінае, што хочаш, не хочаш, але грамадства вырашыла па-іншаму, што ўжо так, як папярэднія гады не будзе. Таму тут там вельмі вялікая падзяка кожнаму, хто паверыў у сябе, бо мне падаецца, што з гэтага пачалася асноўная перамога 2020 году. Прыйшлі лідары, якія ўзялі на сябе адказнасць, і гэтую адказнасць пачалі браць на сябе беларусы. Менавіта з адказнасці пачынаецца гэтая перамога. Бо хто такі лідар? Лідар — гэта чалавек, канешне, які мае каштоўнасці. Гэта чалавек, які бярэ на сябе адказнасць, вялікую адказнасць. І дагэтуль мне бачылася, не досыць шмат беларусы хацелі гэтую адказнасць на сябе браць. Перакладаць заўжды на кагосьці. А тут кожны, хто выйшаў, кожны, хто зрабіў крок
на пратэстах, кожны, хто шыў сцягі, кожны, хто далучаўся да актыўных акцыяў, ініцыятываў у сваіх дварах і раёнах, дапамагаў медыкам. Гэта вось і ёсць аснова Беларусі, гэта вось менавіта тое грамадства, якое будзе змагацца, да, за сваю свабоду, за сваю будучыню. Улады не былі да гэтага гатовыя, то есть яны не, ну, як бы не бачылі такога патэнцыяла беларускага грамадства. Ну і таксама зараз наступнае пытанне, якое я вам абавязкова задам, дзе той пераломны момант, калі беларусы сапраўды вырашылі, што мы пойдзем у тую чаргу, дзе збіраюць подпісы. Ну, прызнацца, калі былі ж ранейшыя палітычныя кампаніі 10-го году і 15-го году, але ну не было такой актыўнасці. Нешта такое здарылася ў беларускім грамадстве ці? Улады, конечно, былі не гатовыя. Улады, конечно, былі не гатовыя, але яны не былі гатовыя, бо яны ўвогуле ніколі не будуць гатовыя. Яны не у той сістэме, якую ствараў усе гэтыя гады Александр Лукашенко, яны не умеюць ацэньваць наступствы сваіх рашэнняў, да? І тут таксама, калі мы бачым кожны крок, ён вёў да пэўных наступстваў, якія спрацоўвалі супраць рэжыму. Мне складана сказаць, што нейкі адзін момант, гэта момант фармавання. Я магу сказаць, што я лічу, што фармаванне грамадзянскай супольнасці такой моцнай сілай, ну, пачалося крыху раней, чым вся палітычная кампанія 20-го году. Мне падаецца, што гэта канец 2019 году, калі пачаліся пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй. Гэта быў першы крок. Наступны крок фармавання грамадзянскай супольнасці, гэта была барацьба з каранавірусам, бо калі мы паглядзім крыху назад, то сакавік, там, люты, улада проявила такую безотказность и абыякавасць да жыцця чалавека, што людзі сказалі: слухайте, вы не можете выконваць свае функцыі, гэтай функцыі возьмем мы на сябе. То бок людзі ўзялі на сябе функцыі дзяржавы і пачалі дапамагаць лекарам, збіраць грошы, шыць маскі, быць валанцёрамі. І гэта другі такі маленькі этап. Ужо трэці этап — гэта менавіта з'яўленне новых лідараў. Сергей Ціхановскага, які таксама ўжо ў гэты час ён ездзіў па маленькіх гарадах, ён даваў людзям тое, што не давала ўлада: магчымасць выказацца, магчымасць сказаць пра свае праблемы, быць пачутымі. І гэтага таксама людзям не хапала 20 гадоў, бо ніколі іх ніхто не слухаў. Потым з'яўлення такога кандыдата, як Віктор Бабарыка, Валера Цэпкала. На мой погляд, канешне, напрыклад, ад Віктора Бабарыкі, напэўна, ніхто не чакаў, што ён будзе прэтэндаваць на гэту пасаду. І ён чалавек з такімі каштоўнасцямі і кампетэнцыямі, калі прыходзіць у палітыку, ён задае вельмі высокую планку грамадзянскай супольнасці. Ён паказвае, вось якім можа быць прэзідэнт. І вось якога прэзідэнта мы маем. І вось на гэтым кантрасце людзі: слухайце, так, канешне, навошта нам такі прэзідэнт, калі ў нас можа быць такі чалавек, які зусім па-сучаснаму думае, які ўсе гэтыя гады ўкладаўся ў культуру, у мецэнацтва, таксама ў грамадзянскую супольнасць. Таму мне падаецца, што вось такія крокі былі да фармавання. І потым, канешне, гэта такая аб'яднаўчая, пазітыўная, абсалютна натхняльная кампанія аб'яднанага штабу дзяўчын, якія таксама ўзялі на сябе вялікую адказнасць. І месседж кампаніі — гэта вера ў сябе. Да? І я бачыла людзей на пікетах, я была на ўсіх пікетах, якія мы арганізоўвалі. Я бачыла, што людзі вераць у сябе, яны натхняюцца, і ў іх з'яўляецца пачуццё годнасці і гатоўнасці змагацца менавіта за сябе. Вось з гэтым змаганнем яны пайшлі далей пасля ўжо 9 жніўня. Я абсолютно з вами не згоджуюся у адным толькі моменце, калі вы кажаце, што фарміраванне пачалося 2019 год, 2020 год. 27 гадоў беларусы жывуць пад уладай Александра Лукашэнкі, і гэта грамадзянская супольнасць увесь гэты час фарміравалася. Павел Севярыні зараз знаходзіцца ў вязніцы, Мікалай Статкевіч. Усе, ну, скажам так, топавыя беларускія апазіцыйныя палітыкі, якіх баіцца Александр Лукашенко, зараз яны вымушаныя знаходзіцца за кратамі. І
калі мы гаворым пра 2019 год, мне здаецца, што мы акурат, ну я не хачу выкарыстоўваць слова прыніжаем, але скажем так, забываемся трошачкі менавіта пра той увесь доўгі шлях. Ну вы таксама вельмі актыўна займаліся. Я вам скажу шчыра, што я не забываюся якраз, да, як Так. многія іншыя. Тое, што казала я, гэта не супярэчыць таму, што сказалі вы, бо на мой погляд адбылося не тое, што фармаванне, а такое узмацненне грамадзянскай супольнасці, бо фармаванне грамадзянскай супольнасці маруднае, але было і раней. Я думаю, што Павел Севярынец, ён таксама пагадзіцца пра такія такія кропкі, бо тут, глядзіце, для мяне як для лідара, раней у мяне было адчуванне, што змены патрэбны толькі нам. Так. І, канешне, мы займаліся грамадзянскай актыўнасцю, мы змагаліся за змену законаў, мы выходзілі на акцыі пратэсту, там, вось я ў палітыцы 8 гадоў. Але было у нас адчуванне, што, ну, можа быць, не людзям тады гэта не трэба. А тут стала зразумела, што грамадству гэта патрэбна. Таму вось гэта ёсць адрозненне. Раней, мы паглядзім на акцыі пратэсту, напэўна, самая буйная акцыя, яны былі апошні раз у 2017 годзе, калі мы выходзілі на пратэсты супраць дэкрэту аб дармаедах, калі сапраўды таксама Лукашенко такі зрабіў напад на проста эканамічнае становішча, на такую нейкую уязвімасць. Залез у гаманец кожнага беларуса практычна. Канешне, людзей, яны такі, слухайце, вы не можете забяспечыць працоўнае месца, але вы хочаце з нас пагнаць гэты падатак. І людзі тады актыўна таксама выйшлі. Таму казаць пра тое, што толькі вось 20-й год, канешне, гэта, напэўна, было б, і гэта няпраўда. Таму што, ну, я ў пачатку сказала, што для таго, каб падзеі траўня развіліся і прывялі да падзей там жніўня, 26 гадоў апазіцыя таксама утрымлівала гэты удар, ціск, і вельмі, ну, то, што мы маем зараз, гэта самыя вялікія рэпрэсіі. Самая вялікая колькасць людзей зараз знаходзіцца ў вязніцах за сваю грамадзянскую пазіцыю. Але дагэтуль Павел Севярынец, Мікалай Статкевіч і іншыя, яны таксама сядзелі ў турме за свае палітычныя перакананні. І гэта таксама ахвяра, якую нанеслі дзеля фармавання гэтага грамадзянскай супольнасці. Скажите, ласка, вы акурат закранули такую тэму, што сапраўды беларускія апозіцыйныя палітыкі дзейнічалі, але нібыта не адчувалі, што за імі стаіць народ. Прыгнічае такая сітуацыя? Не дае нейкай матывацыі далей працаваць? Вось, напрыклад, калі чалавек у палітыцы, да, і, скажем так, б'ецца аб гэту сценку, не можа яе прарабіць, і атрымлівае, што, ну, я не ведаю, было такое, што палітык Ольга Кавалькова вяртаецца дамой, проста садзіцца і думае, ну вось неяк не хапае мне сілу адной, каб з гэтым змагацца, а калі б за мной былі яшчэ беларусы, вось як вы кажаце, тое, што з'явілася пасля у 2020 годзе, то, напэўна, я бы паляцела, а зараз я не магу ўзляцець. Слухайце, ніколі такога адчування не было. З першага дня, як я прыйшла ў такую грамадскую актыўнасць, я прыйшла, бо мне не падабаецца тое, што адбываецца ў маёй краіне. Я бяру адказнасць за сваё жыццё і за сваю будучыню. Конечно, мяне, як чалавека, які займаецца грамадскім такім жыццём, для мяне важна, калі я бачу людзей, якім таксама гэта патрэбна. Гэта мяне натхняе. Але гэта не асноўнае, што з'яўляецца рухавіком для мяне, каб займацца палітыкай, вучыцца, адстойваць сваю пазіцыю. Асноўнае, што для мяне важна, гэта тое, што мне, маей сям'і гэта патрэбна. Я не хачу так жыць далей, хачу, каб моя краіна развівалася па-іншаму, і ў мяне ёсць сваё бачанне, як я бачу развіццё грамадзянскага сектара, дзяржаўнай службы і функцыянавання розных службаў у дзяржаве. Таму, вось, калі ў цябе ёсць бачанне, ты яго і рухаеш праз людзей, праз падтрымку людзей. Але, канешне, хочацца, каб ўсё больш і больш людзей таксама хацела гэтых зменаў для сябе. Таму што я прыйшла ў палітыку у канцы 2011 году не таму, што мне было дрэнна жыць. Да? Мне, в прынцыпе, быў добры заробак, адукацыя. Мне падавалася... Сярэднестатыстычна ці лепей, чым сярэднія беларусы, так? Я працавала на 3 працах, ну, шмат укладалася, але мне была цікава моя праца. Але я бачыла, што
мне хочацца, каб мае бацькі, каб там мае сябры, які не маюць такога заробку, яны таксама яго мелі, да? Каб лекары, настаўнікі не атрымоўвалі такія мізерныя заробкі, бо я бачыла якраз, што праблема тут у тым, што дзяржава яна не накіравана на стварэнне магчымасцяў, да, для развіцця людзей, і яны неправільна будуюць менавіта вось дзяржаўную сістэму, падыходы. Няма каштоўнасці чалавека ў гэтай сістэме. Ёсць каштоўнасць дзяржавы, ўсё для дзяржавы, для нас як для дзяржавы, для дзяржаўных служачаў, але чалавеку месца там няма. І мы, ў прынцыпе, калі пабачым тыя законы, якія прымаюцца, ну гэта відавочна, што гэта ўсё не для людзей. Але людзі, яны плацяць падаткі, яны фактычна фінансуюць і павінны фармаваць палітыку дзяржавы, але мы не ўдзельнічаем. То бок мы фінансуем, але наш голас не важны. І гэта трэба змяняць. Таму менавіта я і далей планую займацца палітыкай, выказваць сваё меркаванне, рабіць все, што ад мяне залежыць. Канешне, такіх рэпрэсій, як у 2020 годзе мы з такімі рэпрэсіямі таксама не сутыкаліся. Упершыню мы сутыкнуліся з тым, каб людзей вывозілі з краіны. І это просто как бы такі складаны досвід, можна так сказаць. Асабісты, так. Спадарыня Вольга, раскажыце, каля ласка, чаму ўсё ж такі беларускія ўлады зарэгістравалі? Віктора Бабарыку пасадзілі, а Святлану Ціхановскую зарэгістравалі. Усё ж такі гэта быў нейкі план? Як вам гэта бачыцца? Я магу толькі ваше меркаванне. Ці ўсё ж такі нехта там, напрыклад, можа, сам асабіста Александр Лукашенко сказаў, ну, няхай тая дзевачка папробуе нешта зрабіць. Як вам гэта бачыцца, як вы думаеце? Ну, глядзіце, калі яны... Я думаю, што, да, калі з пункту гледжання іх паглядзець маё меркаванне, калі яны бачылі, каго можна зарэгістраваць з тых людзей, якія падаюць на рэгістрацыю, зразумела, што Віктора Бабарыку немагчыма зарэгістраваць, бо моцны кандыдат пераможа. Там Валера Цэпкало таксама стварае канкурэнцыю. Сергей Ціхановскі ўжо тады сядзеў. І з тых, хто падаў дакумент на рэгістрацыю, адзінай прымальнай для беларусаў кандыдатурай, якая лічылася дэмакратычнай, была Святлана Ціхановская. Астатнія не ўспрымаліся людзьмі як дэмакратычныя. Калі б яны не зарэгістравалі Святлану, напэўна, людзі таксама ў гэты момант выйшлі на пратэст. Але яны таксама такі, ну што там, недаацэнілі. Думаеце, гэта ўсё-такі недаацэнілі, так? Канешне, я ўпэўнена ў гэтым, бо Святлана досыць новы чалавек у палітыцы. Не палітык абсалютна. Пра яе ніхто не ведаў, улада таксама. Я думаю, што, канешне, яны паглядзелі і такія, хай што-небудзь. Можа быць, нават яны падумалі, што нават такімі рашэннямі яны такі пасмяюцца, да, там, паглядзяць, вось паглядзіце, якая гэта дэмакратычная супольнасць, калі яна нічога не можа, вот такія кандыдаты. Але тут таксама яны абсалютна абсалютна памыліліся. І тое, што вакол Святланы аб'ядналіся ўсе на той момант, гэта было таксама сведчаннем, што людзі, якія прыйшлі ў кампанію, чуюць людзей, бо ў людзей таксама быў вельмі вялікі запыт на аб'яднанне. І я думаю, што калі б, напрыклад, асобна мужчыны кандыдаты ішлі, канешне, наўрад ці пра аб'яднанне магла ісці гаворка, кожны ішоў бы сам асабіста. Таму я думаю, што тут памылка ўлады, там как бы яны не думалі, што так гэта ўсё будзе развівацца. Ну і вось тут таксама ёсць у мяне дадатковыя пытанні, якія мы яшчэ абмяркуем, але вось тут, гаворачы пра гэта, вам здаецца, што у Беларусі няма такой нейкай стратэгічнага планавання, яны не маглі гэта ўсё пралічыць, ці ўсё-такі гэта адбываецца так, што гэта не такое асабістае меркаванне Александра Лукашэнкі, які гаворыць, мы робім так, і нават калі прыходзіць да яго нейкі палітолог і гаворыць, Александр Лукашенко, мы можам зрабіць так, але гэта можа выйсці ў такія крокі. Ну, гэта можа выйсці ў такія крокі, што беларусы, якія вас не любяць, аб'яднаюцца вакол Святланы Ціхановскай і будуць галасаваць няхай хоць за Святлану Ціхановскую, але супраць вас. Няма такога? Няма там разумных людзей? Я думаю, што ёсць у іх палітычныя нейкія стратэгічныя цэнтры. Канешне, яны прапрацоўваюць розныя варыянты развіцця падзеяў, але ніхто... калі мы на пачатку казалі, што нават беларусы не чакалі, што так адбудзецца, то зразумела, што калі мы нават самі адчуваем, і там я бачыла таксама, што не ўсе і там палітычныя лідары верылі ў тое, што Святлана пераможа. Шмат хто казаў, што трэба байкатаваць выбары, увогуле куды вы лезеце. То есть меркаванняў было шмат. Таму я думаю, што, канешне, варыянты развіцця падзею яны прадумвалі, але для іх гэты варыянт
здаваўся, напэўна, самы бяспечны. Я памятаю, як была нейкая сустрэча ў ЦВК, на якую запрасілі і Святлану Ціхановскую. Я памятаю, як Святлана падзялілася нейкім дыялогам з Качанавай, якая кажа: ой, Святлана, ведаеце, вось Александр Егорович, ён так вось добра да вас ставіцца. Я кажу: а што ты адказала? Святлана кажа: я спытала: добра ставіцца? Так хай выпусціць майго мужа. Ну так, гэта самае лагічнае. Можа быць, ён таксама думае: ой, жанчына, ну мы ведаем яго сексісцкія накіраванасці, і вось гэтае прыніжэнне заўжды магчымасцяў жанчын і іх адказнасці. Я думаю, што таксама можа быць і нейкае асабістае рашэнне было. Ніхто не ведае гэта, мы можам толькі паразважаць на гэту тэму, але я думаю, што яны не чакалі такога развіцця падзеяў, канешне. Я ўзгадваю, калі адбывалася год таму, таксама мы тут на тэрыторыі Польшчы мелі магчымасць прагаласаваць, стаялі вялікія чэргі ў кансулят. Ну, кансулят тоже сабе так працаваў, скажа так, у іх быў італьянскі страйк, бо не былі зацікаўленыя, каб прыняць як большая колькасць беларусаў прагаласавала, але я асабіста стаяў 6 гадзінаў, каб прагаласаваць за Святлану Ціхановскую, бо сапраўды, акрамя Святланы Ціхановскай. Ну, і таксама людзі, якія стаялі побач са мной, яны галасавалі за Святлану Ціхановскую, але не за Святлану Ціхановскую як палітыка, бо сапраўды гэта быў новы чалавек, мы яе не ведалі, а галасавалі супраць Александра Лукашэнкі, бо больш галасаваць не было за каго. І калі мы зараз гаворым пра тое, што Святлана Ціхановская перамагла, ці рэальна мы можам так гаварыць, бо большасць людзей, і я асабіста, напрыклад, галасаваў не за Александра Лукашэнку, але галасаваў за Святлану Ціхановскую. Хаця таксама быў выбар супраць усіх. Глядзіце, ну, у асобе Святланы Ціхановскай якраз увасобілася вось тое чаканне людзей. Святлана взяла вялікую адказнасць. Яна сабрала подпісы, яна падала на рэгістрацыю, яна аб'ядналася з іншымі лідарамі. Хоць я памятаю, і Сергей Ціхановскі, ён быў супраць удзелу ў выбарах, ён быў за байкот, але насуперак вось Святлана ішла да канца. І я думаю, канешне, тое, што вакол Святланы аб'ядналіся ўсе штабы, канешне, кожны падтрымліваў свайго кандыдата. Хтосьці, можа быць, Віктара Бабарыку, хтосьці Валера Цэпкала, хтосьці кагосьці іншага. Але галасавалі за Святлану як за адзінага чалавека, якога падтрымалі ўсе астатнія, і як за чалавека, які казаў, што я іду не дзеля ўлады, а дзеля таго, каб у Беларусі прайшлі свабодныя выбары, каб былі вызвалены палітзняволеныя і каб не было палітычных рэпрэсій. У Святланы была простая, зразумелая праграма, таму што выбараў у Беларусі не было ніколі. І, канешне, казаць аб тым, што людзі, я думаю, таксама рабілі ўсё, што могуць, але не чакалі, што галасы палічаць. Тое, што там сотні камісій вывесілі пратаколы, гэта, ну, я лічу, цуд. Таму што за 26 гадоў, колькі я назірала, ніколі я не бачыла арыгінальнага пратакола. Адзін раз, можа быць. А тут, калі нам потым дасылалі фотаздымкі, калі ў 12 ночі ў штаб тэлефанавалі назіральнікі, бо не было інтэрнэту, казалі: Святлана, у Новай Баравой 90%, мы разумелі, што, канешне, людзі прыйшлі засведчыць тое, што яны не падтрымліваюць дзейсную ўладу і што будуць змагацца далей. Канешне, тут добра, што ў нас быў і ёсць такі кандыдат, і ўжо абраны прэзідэнт Святлана Ціхановская, але, канешне, є праграма, і я думаю, што людзі, канешне, галасавалі за тыя зразумелыя пункты, з якімі ішоў на выбары аб'яднаны штаб. І тут унёсак кожнага кандыдата, і большасць з іх там пад рэпрэсіямі ці сядзіць зараз у вязніцы. Мы зараз вельмі часта кажам, што Святлана Ціхановская гэта абраны прэзідэнт, якая не ўступіла ў сваю пасаду. Якую мы маем права так гаварыць? Глядзіце, тут мы маем права казаць, таму што гэта наша меркаванне. Канешне, у нас няма доказаў, і гэта было б, напэўна, нячэсна, калі б мы таксама сталі казаць, як Александр Лукашенко, вось мы перамаглі, не маючы на гэта такіх 100% доказаў. Але
тыя пратаколы і сведчанні сябраў камісіі, якія лічылі галасы, гэта асноўны наш доказ. І не можа быць так, што ў адным горадзе 20 камісій палічылі і дадзеныя такія, а ў астатніх Светлана набірае 10%. Ну, гэта нерэальная історыя. Таму гэта відавочна. Напэўна, калі б у нас не было гэтых арыгінальных пратаколаў, ну, досыць складана было б сказаць, што у нас большасць. А тое, што мы бачылі, і вось стратэгія, калі людзі 9 жніўня прыходзяць на ўчасткі ўвечары, пабачыць, колькі іх, таксама сведчыла самім людзям. Ім не трэба было, нам не трэба было б даказваць, што перамога адбылася. Людзі прыйшлі, самі пабачылі, што зноў улада вывесіла і іх, ну, вывесіла сфальсіфікаваныя лічбы, і людзі пасля ўжо сталі змагацца менавіта за свой выбар. Не, можа быць, не за канкрэтную асобу, за сябе. І так павінна быць далей, што мы змагаемся менавіта кожны за сябе. Спадарня Ольга, дзякую вам вялікі за гэту размову. Мы ўжо мусім пакрысе завяршаць, а вось ведаеце, я сабе, калі вось збіраўся з вамі сустракацца, вот сабе думаю, трэба ж таксама разумным паказацца і пажартаваць, напрыклад. Мы тут недалёка беларуска-польскай мяжы, а вас акурат вывозілі. Ці пазнаеце гэты лес? Можа, пазнаеце акурат? Можа, акурат вы тут недзе ехалі, калі вас вывозілі нахальным вельмі чынам з Беларусі, бедавіта? Калі мяне вывозілі, мяне давезлі толькі да мяжы з Польшы, далей ужо не. Але гэта была ноч, і, канешне, я не памятаю. Лес не пазнаеце, вы ж акурат знаёмыя Лес сасёдкі. не пазнаю, напэўна, дзякую Богу, што не пазнаю лес, бо развіццё падзеі магло быць па-рознаму. Таму тут складана сказаць. Гэта зараз можна ўжо глядзець назад і, напэўна, так крыху асэнсоўваць. Але скажу шчыра, што гэта не проста. Калі ласка, як падсумаванне, ну вось, ведаеце, гаварылі мы пра 2020 год і 2021 год, багата беларусаў за межамі. Палітыка ў асноўным таксама вядзецца за мяжой. Калі ласка, нешта пазітыўнае скажыце мне, бо не хочацца нашу размову, а неўзабаве тут уже фестываль распачнецца, не хочацца нашу размову на такім дастаткова негатыўным ключы завяршаць. Будзе ўсё добра, калі будзе ўсё добра? Слухайце, калі ўсё будзе добра, гэта залежыць менавіта ад нас, ад кожнага з нас, і мы павінны дакладна працягваць, бо шлях да дэмакратыі, ён, канешне, бывае хуткім, але вельмі-вельмі рэдка. Дэмакратыя – гэта працэс, і сыход Александра Лукашэнкі – гэта яшчэ не здабытак дэмакратыі. Дэмакратыя, яна вырошчваецца у супольнасцях, у нашых галавах, у інстытутах, і мы павінны працаваць далей, бо калі мы спынімся, адбудзецца вялікі адкат назад. Вот з такіх маленькіх крокаў складаецца вось гэты шлях. І я ўпэўнена, што то, што адбылося ў 2020 годзе, гэта проста такі вельмі хуткі крок, які мы прыблізіліся да гэтага дня. Але я ўпэўнена, што калі мы паглядзім на гістарычны досвед іншых краінаў, які ўжо прахадзілі гэта, тая ж Польшча, да, у якой ад моманту, калі адбылася рэвалюцыя, да моманту, калі прайшлі выбары, прайшло, ну, канешне, не хочацца параўноўваць 8 гадоў, але гэта было больш за 30 гадоў таму. І калі браць зараз век тэхналогій інтэрнэту і тое, што грамадства ўжо іншае, то, ну, можна дзеліць на 3. Таму я думаю, што маленькімі, а можа быць і вялікімі кропкамі, і ўлада таксама будзе нам дапамагаць. Мы ўжо бачым шмат іх памылак, і яны будуць іх дапускаць і далей, бо яны вельмі адарваныя зараз ад людзей. Таму я ўпэўнена, што калі кожны дзень мы будзем верыць, менавіта верыць, не спадзявацца, бо вера – гэта дзеянне на перамогу, у перамогу, то яна будзе. І верыць у сябе, і падтрымліваць усіх людзей, якія вакол, і менавіта вось гэту адказнасць браць на сябе. З гэтага пачынаецца лідарства. І чым больш будзе лідараў, тым цяжэй нас перамагчы. Бо калі у нас там лідары на відавоку, то ўсіх іх ізалявалі, і быццам бы ўжо нічога не адбываецца. Павінна быць дэцэнтралізацыя. Кожны у двары, у пад'ездзе, у сваім доме бярэ адказнасць і дзейнічае. Вось з гэтага якраз перамога і складаецца, калі нас шмат, нас перамагчы немагчыма. Бярэ адказнасць і не перакладаю гэту адказнасць на лідараў. Дзякую вялікі вам за гэту размову. І нагадаю, сябра прэзідыума Коордынацыйнай рады Ольга Кавалькова была зараз з намі. Ну, а мы таксама разам ужо неўзабаве на фестывале абуджаных тутак. Чакаем выступоўцаў, музыкаў чакаем. Гэта беларуская радыёрацыя. Ну, на сёння кажам вам да сустрэчы. Да пабачэння.